распоряжение главы государства по тысячелетию, пунктом 33, мы внесли такое задание, сами себе написали. Значит, разработать план детальной планировки исторической части города из трех компонентов. Собственно, сама крепость, эспланада и историческая часть города от бульвара Космонавтов. Да кожнай з гэтых частак праектанты распрацавалі рэгламенты і эскізы забудовы, па якіх ужо сёння можна зразумець, як будзе выглядаць і развівацца цэнтр Брэста. Акцэнт зроблены на гуманізацыі гістарычнай часткі, пашырэнні зялёных зон, развіццё сеткі веладарожак і з'яўленне большай колькасці пешаходных вуліц і плошчаў. Згодна з дэталёвым планам, менавіта гэты адрэзак Пушкінскай ад вуліцы Камсамольскай да бульвара Касманаўтаў у самым хуткім часе можа ператварыцца ў буйную пешаходную зону. Новы праект прадугледжвае і аб'яднанне цэнтра з крэпасцю, стварэнне адзінай шматфункцыянальнай гарадской прасторы. Дапамагчы звязаць усё паміж сабой павінны так званыя пешаходныя осі. Суть в том, что пешеходные оси, формируются пешеходные оси в сторону крепости, в общем-то, в пешеходном таком исполнении. Это набережная, это Машерова, Гоголя, Мицкевича, по улице Леваневского через парк. И все это концентрируется в сторону крепости. То есть идея увязки центральной части и крепости через эспланаду. Эспланада всегда была местом, которое раньше не застраивалось, потом это стало территорией для промзастройки. А сегодня это как раз-таки тот потенциал, резерв территории, который мог бы в городе дать дополнительные функции, туристические, общественные, значит, зеленые, и увязать крепость и город. Парк 1 мая с крепостью, например. Грамадскае абмеркаванне з гараджанамі хоць і завяршальны, але не менш важны этап двухгадовай працы над планам, кажуць архітэктары. Без зваротнай сувязі немагчыма скласці аб'ектыўнае ўяўленне пра плюс або мінусы праекта. І першы водгук не прымусіў сябе доўга чакаць. Создание главного входного узла на продолжение планировочной оси по улице Гоголя. Оформление площади главного входа. Мне абсолютно непонятно, что два главных входа в крепость исторически и связаны с Великой Отечественной войной. Крепость – это только мемориальный комплекс. Мемориальный комплекс – большая часть крепости. Из 320 70 гектаров Треть. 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 Почему мы не можем допустить, что сегодня в крепость появится вход, который будет не в мемориальную зону, а на территорию крепости? Акрамя ўваходу, дырэктар мемарыяльнага комплексу ўзняў пытанне аднаўлення Цярэспальскага моста і развіцця сферы абслугоўвання на тэрыторыі крэпасці. Не менш актыўна агучвалі прапановы і запрошаныя берасцейцы. Напрыклад, аб працягу цэнтральнага рынка на тэрыторыю старога аўтавакзала, ушчыльненні жылой забудовы або аб пашырэнні і ўкараненні новых зялёных зон. Все предложения будут рассматриваться, и если действительно они будут, ну, обоснованными, мы будем корректировать, потому что, ну, нет, мы не являемся окончательной инстанцией, да, объективной. Предложения от жителей, конечно же, они будут рассматриваться, и если есть в них какое-то рациональное зерно, будем все использовать. Грамадскае абмеркаванне працягнецца да 13 верасня. Падрабязна азнаёміцца з праектам можна ў інфацэнтры і на афіцыйным сайце Брэсцкага гарвыканкама.